Вікторыя. Голас партызана. Зарос курган густой травой. Над ім няспынны шум дубоў. Знайшлі тут вечны супакой і я, і 6 маіх сяброў. Кароткі мелі мы загад. Стаяць, каб вораг не прайшоў. Не адступілі мы назад. Ні я, ні 6 маіх сяброў. Як бліскавіцы з навальніц гарэлі тут агні агнёў, а мы знішчалі чужаніц. І я, і 6 маіх сяброў. Наш партызанскі ўвесь атрад дакончыць ворага прыйшоў. Не сталі толькі з імі ўрад, ні я, ні 6 маіх сяброў. Хоць мы ляжалі да лава, хоць не маглі мы стаць ізноў, сціскалі зброю мы ў руках. І я, і 6 маіх сяброў. Са зброі гэтай баявой нас пахавалі ля дубоў. Знайшлі тут вечны супакой, і я, і 6 маіх сяброў. Калі айчына клікне вас, не дайце ворагу шляхоў, як не давалі мы ў той час. І я, і 6 маіх сяброў.